Чарговы факт нелегальнай прадпрымальніцкай дзейнасці па рэалізацыі алкаголю раскрылі ў Пенску. Дзейнасць па продажы элітных марак вінаў, каньякоў і іншых брэндавых напояў ажыццяўлялася арганізаванай групай на працягу 9 месяцаў бягучага года. Падрабязней аб алкагольнай аферы ў нашых пінскіх карэспандэнтаў. Для таго, каб вывесці на чыстую ваду дзейнасць злачыннай групы, супрацоўнікам фінансавай міліцыі спатрэбілася правесці праверачную закупку. Пад відам патэнцыяльных пакупнікоў яны набылі алкагольную прадукцыю на суму 14 тысяч долараў. Пасля завяршэння сделкі быў накладзены арышт на незаконную дзейнасць пінскіх лжепрадпрымальнікаў. Наложен арест на имущество подозреваемых лиц по уголовному делу на товаро-материальные ценности, представляющие собой стоимость более 610 миллионов рублей Национального банка Республики Беларусь. На сегодняшний день проводятся неотложные следственные действия. Подозреваемые по уголовному делу, это три человека, задержаны, водворены в ИВС Пинского УГВД, где находится до следствия. Фігурантамі ў справе па нелегальным абароце алкаголю выступаюць жыхары Пінскага і Лунінецкага раёнаў. Як высветлілася, кантрафактныя напоі яны набывалі на тэрыторыі Расіі. Даход ад незаконнага бізнесу са студзеня па верасень бягучага года склаў больш за 280 мільёнаў рублёў. Ответственность по статье, которую возбудили, значит, это часть 3 статьи 233 Уголовного кодекса, это занятие незаконной предпринимательской деятельностью в составе организованной преступной группы. Санкция предусматривает лишение свободы от 2 до 7 лет с конфискацией имущества. Исходя из осмотренных алкогольных напитков, можно сделать предварительный вывод о том, что данные алкогольные напитки имеют признаки контрафактности и представляют собой определенную угрозу для здоровья населения, которое приобретало этот алкоголь. Па інфармацыі супрацоўнікаў праваахоўных органаў, прадукцыя распаўсюджвалася ў прадпрыемствах гандлю і грамадскага харчавання на тэрыторыі ўсёй Брэсцкай вобласці, чым негатыўна ўплывала на развіццё адпаведнага сектару эканомікі рэгіёна.